Цалкам можна абвешацца карцінамі Рэмбранта і адчуваць сябе палякам альбо рускім. Они выглядят так, как будто бы у них нет никакой национальной идеи, потому что они ее от всех скрывают, она у них, как вы сказали, глубоко в сердце. Трэба проста многім, нават суседзям, навучыцца бачыць гэтае беларускае сэрца і гэту беларускую душу. Вот. И, в общем, все это выглядит как Россия. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Циником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, у эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Наш сённяшні адмысловы госць Алесь Адамковіч, кіраўнік таварыства беларускай культуры ў Вільні, і мы сустрэліся ў памяшканні Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта тут, у Вільні. Добры дзень, спадар Алесь. Добры дзень. Спадар Алесь, давайте я вот с самага пачатку. Усё ж такі, калі таварыства беларускай культуры, вы добра ведаеце беларускую культуру, а вот у беларускай культуры, у беларускай матрыцы культурнай увогуле закладзена такая, ну, я не ведаю, як это правильно сказаць, што беларусам патрэбна нацыянальная нейкая ідэя? Не, ну, ідэя, зразумела, патрэбная, таму што беларусы не павінны быць нейкай там масай, не ведаць перадусім, хто яны такія і чаго яны хочуць у гэтым свеце. Бо культура — гэта адно абазначэнне, і ідэя — гэта штосьці такое нематэрыяльнае, што надае ім сваю свядомасць беларускую. Таму што цалкам можна абвешацца карцінамі Рэмбранта і адчуваць сябе палякам альбо рускім. Фон не мяняецца, але насычэнне змяняецца. Але вот у культурнай спадчыне у нас ёсць такое, каб мы вот там, перад чымсьці, ну вот да, ёсць там у нас, што мы там да сваіх продкаў ставімся з такой вялікай пашанай. А вот каб перад нейкай ідэяй у нас была пашана, вот у гэта вот прапісана ў нейкай такой культурнай матрыцы беларусаў старадаўнай? Ну, я думаю, што ўсё гэта прапісана, як і сказалі, тая ж самая павага да продкаў. Не ва ўсіх і нават суседніх народаў ёсць такая павага. Беларусы сваіх продкаў на працягу года ўшаноўваюць 5, калі не больш, разоў. І гэта не толькі культурная парадыгма, як вы кажаце, але гэта і частка нацыянальнай ідэі, якая іх вызначае з іншых. Я просто вот да чаго кажу, што ўсё ж такі не так даўно беларусы пачалі успрымаць сябе і называць сябе беларусамі. Да, гэта нейкая там у старадаўнія часы ўсё ніяк не маглі разабрацца, хто ж вы. Нават было такое, што тутэйшыя, не беларусы, а вот тутэйшыя, вот тады менш будзе прэтэнзій і з боку захада ад палякаў, і з боку ўсходу ад маскавітаў. Вот менавіта таму вот эта вот беларускасць, наколькі яна у нас глыбока закладзеная? Ну, тут таксама вось мы хочам вельмі часта парадыгмы сённяшняга дня і навязваць на свядомасць 15, 16 там ці іншых стагоддзяў. Трэба разумець, што нават у 19 стагоддзі нацыянальнасць і свядомасць, хто я, яны ўспрымаліся вот, па-іншаму. Магчыма, таму і вось гэтыя этнонімы, яны мяняліся, пераскоквалі з адной тэрыторыі на іншую. Это не толькі ў нашым рэгіёне, характэрным для Вялікага Княства Літоўскага ці Рэчы Паспалітай. Гэта мы бачым і у розных частках еўрапейскай прасторы. Тая ж самая назва Францыі, узятая ад іншага племені. Сёння грэцкая Македонія спрачаецца з Паўночнай Македоніяй за ўсе тыя ж назвы. Таму тады гэта не так было важна. Важна, напрыклад, у 19 стагоддзі была перадусім рэлігійная прыналежнасць. І мы гэта не адзін раз сустрэнем, калі кажуць: «Я паляк не таму, што я паляк, а таму, што я каталік польскай веры». Альбо там: «Я рускі, таму што я праваслаўны». Нават мне даводзілася сустракаць, калі размаўляў са стараверамі, яна адна мне кажа: Падчас нацыянальнасці перапісу, падчас вайны ў 42 годзе, калі рабіўся гэты перапіс, яна кажа: «Мне не было важна, мяне запішуць рускай, беларускай ці літоўкай. Для мяне было важна, каб было прапісана стараверка». Таму вось штосьці іншае у тыя часы вызначала гэтую самасвядомасць, а беларускасць, яна прыходзіць сапраўды вельмі позна, прыходзіць, відаць, толькі ў пачатку 20 стагоддзя, у канцы 19, калі Францішак Багушэвіч сфармулюе ўсё ж такі, хто мы, што мы беларусы, што наша мова беларуская. І гэта вось адносна новая з'ява, але, як мы бачым, што, ну, каб штосьці прыжылося, праходзіць тысячагоддзі. Вось тое ж самае хрысціянства, каб яно ўвайшло ў душу беларуса, прайшло больш тысячы гадоў, а ўсё роўна застаецца шмат тых старых паганскіх элементаў у душы, у вераванні і ў свядомасці беларусаў. Просто вот вы сказали про тое, что мы продкаў вельмі шануем. С аднаго боку, да, мы шануем вот сваіх продкаў, там, деда, прадзеда, прабабулю і гэтак далей. А чаму вот все ж таки беларусы не вельмі шануюць, нават не так, не тое, што не шануюць, а не хочуць змагацца за сваю спадчыну? Вот глядзіце, там Вялікае Княства Літоўскае там падзялілі паміж сабой і палякі, і літоўцы, а беларусы неяк так: «Ну да, это все-таки вот наше, але, ну, хай сабе іхняе». Пагоня таксама невядома што, і гэтак пра шмат пра што можна казаць. Вот што вот мы такія памяркоўныя, што, ну, хочаце, забірайце сабе, нам не так уже і важна это наша спадчына, ці як это патлумачыць? Ну, у характары беларусаў, я заўважыў, ёсць такая неканфліктнасць. Яны дзесьці прамаўчаць, дзесьці саступіць, каб пазбегнуць рэзкіх і непатрэбных канфліктаў. Магчыма, гэта на гэтае ўсё і ўплывае. Хаця я не думаю, што беларусы адмаўляюцца ад спадчыны Вялікае Княства Літоўскае ці ад спадчыны Полацкае княства. Ўсё роўна мы ведаем, хто такая Ефрасіння Полацкая, хто такі Усяслаў Чарадзей. Не гледзячы ні на што, яны так жывуць і ў сэрцах, і ў душах беларусаў. Але так вось штосьці такое ёсць, што беларус не возьме там, як кажуць, некую дубіну і не пойдзе даказваць: «Вось гэта наша». Ён лепш прамаўчыць, але ўсё роўна у сваім сэрцы захавае гэтыя ідэалы і перадасць іх сваім дзецям. А правильно я вас понял? У белорусов они выглядят так, как будто бы у них нет никакой национальной идеи, потому что они ее от всех скрывают, она у них, как вы сказали, глубоко в сердце. Это так? Так, я лічу, што это так. Трэба проста многім, нават суседзям, навучыцца бачыць гэтае беларускае сэрца і гэту беларускую душу. А как вот разглядеть в Беларуси белорусскую национальную идею? Вот, допустим, захожу я в трамвай, в троллейбус, ну, или в автобус в Минске, оглядываю людей, они разговаривают по-русски, они обсуждают, скорее всего, новости, которые они посмотрели в российских каналах. Они, в общем, они будут избегать ситуации, когда им нужно говорить на белорусском языке. Вот. И, в общем, все это выглядит как Россия. Ну, не совсем такая Москва, но вот где-то вот, ну, как Смоленская губерния, как Брянская губерния. Вот. Какая должна быть ситуация, вот где я на них должен посмотреть, на белорусов, чтобы увидеть, что у них есть какая-то своя, отдельная от россиян, и от литовцев, латышей, от поляков, какая-то вот своя идентичность? Вот где я это могу увидеть, когда? В какой момент? Калі паглядзець на гістарычныя моманты, як толькі з'яўляюцца спрыяльныя часы для беларускасці, адразу все масава становяцца беларусамі і нават стараюцца пераходзіць на беларускую мову. Паглядзім 1918 год, стварэнне БНР, якое адбылося абуджэнне тут беларускае. З'явіліся школы масава, ішла поўная беларусізацыя, якую нават не змаглі спыніць бальшавікі ў БССР у 20-е гады. Ужо толькі пазней Сталін усё гэта вынішчыў пад корань. Тады глядзім 41-44 гады, час нямецкай акупацыі, але ствараюцца беларускія школы, ходзяць это беларускія шыхты. Год назад яны все былі рускімі, все размаўлялі на рускай мове падчас камуністычнай акупацыі. Паглядзім 91 год, якім было масавае абуджэнне. Усе выходзілі на вуліцы і адразу ўсе прынялі гэты бел-чырвона-белы сцяг. Яго не трэба было навязваць. І нават не было такіх магчымасцяў беларусаў навязваць. Але нават у тых, хто размаўляе на рускай мове, хто глядзіць рускае тэлебачанне, яны асацыююць сябе з бел-чырвона-белым сцягам. Мы бачым усе гэтыя падзеі і тое, што адбывалася толькі што у Вільні, это пахаванне паўстанцаў 63-64 года, і іншыя урачыстыя мерапрыемствы. Таму вось у мяне складаецца такое ўражанне, што беларусы як бы жывуць двайным жыццём. Адно тое, што ёсць у іх у сэрцы, у душы схавана, это глыбока беларускае, і вось гэта вонкавая, ну, не раздражняць улады, не раздражняць вось эту лукашэнкаўскую палітыку, ну, няхай будзе так, як ёсць, ну, перацерпім. То есть для того, чтобы мне увидеть белорусов, которые открыты, ну, белорусскую национальную идею, белорусов, которые открыто признаются в том, что они ее исповедуют, к ней прибегают, мне нужно смотреть какие-нибудь документальные хроники 91, 92, 93 годов. То есть мне не нужно идти в трамвай современный. Я там ничего не увижу, я увижу там, как вы сейчас сказали, такую специальную картину, которая сделана для Лукашенко, чтобы вот людей не трогали. А нужно смотреть вот документальные хроники, что-то старое, читать старые газеты, и там это все видно. Як казаў Казьма Пруткоў, зрыў кораня. Трэба глядзець больш глыбінна. Так, першае ўражанне, што гэта правінцыя Расіі. Здаецца, ўсё рускамоўнае паўсюль. Але у глыбіні ўсё ж такі захоўваецца нацыянальная ідэя. Я раней трошкі быў песімістам таксама ў гэтым плане, але паглядзеў вось гэтыя дзе, можа, скажем, 2-3 апошніх гадоў і бачу, што гэта нацыянальная ідэя не знішчана, яна нідзе не знікла, і калі ёсць магчымасць, яна адразу вырываецца наружу, і беларусы становяцца беларусамі. То есть, правильно я вас понял, на самом деле белорусская идентичность, она устроена как картошка. То есть ты, когда смотришь на картофельную ботву зеленую, она, в общем, похожа на помидор. И у тебя ощущение, что у тебя поле помидора. Да, но на самом деле это не помидор, это картошка. И чтобы понять, что это картошка, нужно, как вы сказали, зрить корень, нужно выкопать и увидеть клубни. То есть белорусская национальная идея, она как бульба, она глубоко в земле, и не всякий человек ее увидит. Ну, в принципе, ну, можно пагадзіцца з такой аналогіяй, так, что на паверхні одно. То есть наверху какой-то очень плохой мелкий помидор, ну, то есть картофельная ботва, она на помидор похожа. Нет? Ну, там какие же плоды даже есть ядовитые. То есть как это выглядит как помидор, но это не помидор, это овощи, картошка. З аднаго боку, вот добра паглядзець хронікі там, 91 года, там, 93 другога, добра паглядзець там нешта іншае, што было. Але вот ўсё ж такі вельмі важна, што сёння. Вы кажаце, што яна где-то глыбока ў сэрцы, гэта нацыянальная ідэя. З другого боку, мы глядзім на ўлады. Што яны кажуць? Для іх гісторыя Беларусі пачынаецца ў лепшым выпадку 17 год з кастрычніцкага перавароту, потым 39 год, далучэнне заходняй Беларусі, вайна, 94 год, там 96 абранне Лукашэнкі. Вось гэта для іх гісторыя Беларусі, на якой вот трымаецца нібыта, па меркаванні дзяржаўных чыноўнікаў, вся сучасная незалежная Беларусь. Ну, где-то там, можа быць, у прыцемку Скарына прабягае яшчэ вот так вот. І ўсё, больш нічога няма. Апошнім часам могуць прыгадаць Вялікае Княства Літоўскае, і ўсё. Шараговыя беларусы, адны, невялікая колькасць выходзіць з бел-чырвона-белымі сцягамі. І сёння, я пра сённяшні час скажу. Іншыя глядзяць на іх і кажуць: «О, унукі паліцаяў пайшлі». Так ўсё ж такі вот. Пра якую шырокую масу беларусаў мы зараз гаворым, у якой, наколькі шырока і наколькі у колькіх адсотках з 10 мільёнаў беларусаў у сэрцы ёсць гэтая нацыянальная ідэя? Я думаю, што гэта нацыянальная ідэя ёсць практычна ва ўсіх беларусаў, але вось гэта зноў жа наконт унукаў паліцаяў я правяду іншую аналогію. Тыя самыя людзі, функцыянеры, чыноўнікі, настаўнікі, якія стаялі за савецкім часам, акружыўшы касцёлы і церквы, і не пускалі ўнутр людзей, яны сёння што? Адны з першых вернікаў гэтых жа касцёлаў і, самае галоўнае, там актывісты. І не пускаюць людзей, бо самі занялі ўсе месцы. Так, зноў жа, всё мяняецца, всё наадварот. Адкуль іхная вера? Яна нідзе не прывівалася, яна забаранялася за савецкім часам, пра яе нічога немагчыма было даведацца, але штосьці вось так як містычнае ўсё роўна гэта неяк праносіцца. І таму вось і гэтая беларуская, яны сёння крычаць, хто падвел чырвона-белым сцягам, гэта ўнукі паліцаяў. Няхай, скажем, прыйдзе, усё можа быць, допустим, такі варыянт, прыйдзем, што прыйдзе беларускі нацыянальны дыктатар, скажем, той же Лукашенко, толькі нацыянальны. Усе ж гэтыя людзі будуць крычаць, што тыя, хто неслі чырвона-белыя сцягі, гэта нашы нацыянальныя героі. Извините, я вас перебью. А если придет диктатор вьетнамец и, в общем, Ну. начнет строить в Беларуси коммунистический Вьетнам? Наконт гэтага, я выбачаюся, ёсць такі анекдот. Хошимин, да, вот если придет Хошимин, и Хошимин заставит белорусов перейти на вот иероглифы, есть суп фобо и фога. Яны перайдуць, але ў сэрцы будзе беларуская Не, нацыянальная ідэя. Ёсць такі анекдот, што сапраўды там, ну, кітайцы, в'етнамцы акупавалі Беларусь, ну і там праз некалькі гадоў сустракаюцца эмігрант і чыноўнік. Ну, эмігрант пытаецца: «Ну, як табе акупавана Беларусь?» Кажа: «Да ўсё добра, толькі вось не магу прывыкнуць, вочы трошкі жмуць». Таму, думаю, вось это адказ на ваше пытанне. Вот вопрос. Вы сейчас говорите, что белорусы все время скрывают и что боятся Лукашенко, но Лукашенко на выборах 94 года, он все-таки победил. По-моему, это все признают, даже вот все говорят, что под 80% было, и эти 80% это были действительно 80%. И на следующих выборах он победил. Если выборы, которые были после этого, они, в общем, как многие говорят, считают, да, там было не 80%, у Лукашенко поддержка там примерно 50%, там 51-52, но все равно его любят. Все равно та программа, которую он осуществляет, она, в общем, пользуется поддержкой белорусов. А эта программа, она, в общем, не про чырвона-белый флаг, она про какой-то вот, про советский проект, который, в общем, не про Беларусь, а такой универсальный, коммунистический, марксистский, антинациональный, антибуржуазный, в принципе. Ну, але Лукашенко таксама тымі Смотрите, я просто вот уточню вопрос. А если они в сердце своем, как вот эти вот бульбу национальной идеи там где-то прячут, вот, почему же они поддерживают Лукашенко? И причем поддерживают последние 20 лет. Ну, Лукашенко для іх стаў сваім чалавекам. Ну, как же он свой, если он против национальной идеи, против шерсти? Ну, ён жа не крычыць: «Я не беларус, і вы не беларусы, давайте зробімся все рускімі». Ну, Ён говорит, якраз давайте прадстаўляе, што я вось такі, як вы, я самы просты, такі, як вы. Ну, зразумела, яму не падабаецца гэта нацыянальная ідэя, яму не падабаецца гэта мова, але ён жа не кажа, што я не беларус і што мы жыве і што наша дзяржава не беларуская. Пачнем з гэтага. Большасць ўсё роўна менталітэта была якая? Ну, калгасна-вясковая. І вось гэты калгас прагаласаваў за свайго старшыню калгаса. Прыкладна вось такая адбылася аналогія, але галасавалі чаму? Таму што ён быў іхны чалавекам з гэтага простага звычайнага народа. А пра філасофскія ідэі яны тады не думалі, і звычайная маса простых людзей на і не думае пра філасофскія, культурныя, гістарычныя ідэі. Іх цікавіла, што вось это наш чалавек. Я памятаю тыя часы, тыя размовы. Это наш чалавек, які будзе абараняць нас, стаяць за нас, простых людзей. І ўсё ж такі тады гучала гэта: мы не будзем галасаваць за Кебіча, таму што Кебіч нас аб'яднае з Расіяй. Вельмі моцна гучала гэта тады тэза, і чамусьці яна сёння забытая. Из ваших слов я понял, что, с вашей точки зрения, Лукашенко тоже является белорусом. И белорусы голосовали за Лукашенко, потому что он такой же белорус, как и они. Так. Вот, тогда у меня, и да, и если вы раньше сказали, то получается, что, в общем, у Лукашенки глубоко в сердце тоже белорусская национальная идея, где-то там внутри Лукашенки тоже есть бел-червоно-белый стяг, ВКЛ и вообще все эти вещи. Погоня. И погоня наколота где-то там. Так глубоко, Не, ну, дарэчы. Так глубоко, чтобы Путин не заметил в бане. И тогда, в общем, у меня вопрос: что мешает Лукашенке, если у него в сердце есть эта бульба национальной идеи, выкопать эту бульбу и вот стать белорусом в полной мере, да, там, вот взять и повесить бел-червоно-белый флаг? Что ему мешает? Почему он до сих пор остается Ну, вот таким? Я тут бачу, уплывае два фактары. Па-першае, ўсё ж такі в 91-94 годзе вось это беларускія нацыянальныя дзеячы, скажем, яны негатыўна адносіліся да Лукашэнкі. Калі ён быў у парламенце, яны яго крыўдзівалі не раз, зневажліва выказваліся супраць яго. І таму я думаю, што вось зараз звычайная помслівасць: ага, вось я вам зараз пакажу, хто тут пры ўладзе. Гэта, ну, я думаю, чыста чалавечы фактар, але тут больш важнае. Хто такі Лукашэнка? Гэта, зразумела, дыктатар, чалавек, які нарабіўшы вельмі шмат недобрых спраў. Ён цудоўна ведае, што калі пакіне пасаду, можа патрапіць пад суд і гэтак далей. Таму ён будзе трымацца до конца пры ўладзе. У дэмакратычнай Еўропе, калі Беларусь была, гэтай магчымасці ў яго няма. Адзіная магчымасць бясконца трымацца пры ўладзе — это атрымаць падтрымку ад Пуціна і падтрымку з боку Расіі. Это адзіны ягоны гарант. І я думаю, што ён гэта цудоўна разумее. Для таго, каб атрымаць гэтыя гарантыі, патрэбна што? Патрэбна паказаць, што вось мы адданыя вам, Владимир Владимирович, мы адданыя Крамлю, і тут вось усе праявы буржуазнага нацыяналізма мы ў сябе ў дзяржаве будзем знішчаць. Это получается, для того, чтобы пробудить в Александре Григорьевиче вот бел-червоно-белый флаг, должно состояться две вещи. Во-первых, Зенон Станиславович должен написать письмо Александру Григорьевичу и сказать ему: вот помнишь, мы тебя там обзывали в 90-м году? Вот забудь. Это было, в общем, политический маневр. На самом деле, вот между нами, вот, мы вообще одинаковые. Просто у меня усов нет, а у тебя есть. В общем, как бы на этом, хочешь, я усы отращу. Ты классный парень, такой же, как и мы. Одной крови ты. Да, давай обнимемся, там, приезжай куда-нибудь в Варшаву, там где-нибудь втихаря. Ну, Вот, это один вариант. Это первое, что должно произойти. А второе, что должно произойти: Европа должна подойти к Александру Григорьевичу и сказать: слушай, ты, конечно, диктатор, но тебе вот за то, что ты там натворил, ничего не будет. Вот собственность твоя останется, детей твоих не тронем. Вот хочешь, вот там вот твой младшенький вот в Оксфорде, как нормальный человек, с саудовскими принцами поучится. То есть к Александру Григорьевичу должны сделать шаг навстречу два актора. Да? Во-первых, Зенон Станиславович, предложить, протянуть ему, извиниться и протянуть ему руку. Да, а во-вторых, товарищи из Брюсселя должны вот как-то вот сказать ему, что ладно, бог с тобой, мы твой вот. Не, не, мы были неправы. Да, мы были неправы. Ты умный, интересный, замечательный и хорошо понимаешь в экономике. Мы берем твою страну, так же, как мы уже взяли там какую-нибудь Албанию, начинаем там все наводить порядок, но твою власть вот, и тебе, в общем, никаких последствий за то, что там творил, не будет. Если это амнистия тебе. Да, вот. Если состоится, то Александр Григорьевич вот на утро просто выбежит, вот, выйдет на пробежку с бел-червоно-белым флагом и детей всех тоже, которые перекрашены в бел-червоно-белый цвет. Правильно я понимаю? Не, я не думаю, что так адбудзецца. Па-першае, Ну, это сказка, но вот если вдруг. Ну, па-першае, для Лукашэнкі патрэбна яшчэ адзіная ўлада. Рэч вечная ўлада. Брусель гэтага яму паабяцаць не можа. Ён можа Не, яму ну смотри, паабяцаць не, ну грошы. смотри, ну гаранты. есть же какие-нибудь Габсбурги, Александра Григорьевича могут назвать бароном каким-нибудь белорусским. А Беларусь перевести в баронство или в герцогство, и он будет пожизненным. Есть же в составе Европейского Союза княжество Лихтенштейн. Оно же княжество. Ну, пусть Беларусь тоже будет княжество. Не, ну яму патрэбна рэальная абсалютная ўлада, якую можа гарантаваць толькі Пуцін. Еўрапейскія законы все роўна гэта абмяжоўваюць. Смотрите, ему просто надо уточнить, ему нужна абсолютная власть или ему нужна амнистия за все то, что он сделал, Не, с вашей точки зрения? Яму патрэбна неабмежаваная ўлада. Бясконцая неабмежаваная ўлада. Ну і, зразумела, бясконцыя патокі грошы, тое, што ён мае з Расіі, і Брусель гэта яму ніколі не паабяцае і не гарантуе. Давайте вернемся. Все ж таки у нас старшыня таварыства беларускай культуры, про культуру яшчэ раз. Вот тая прапісаная у сэрцы кожнага беларуса, як вы кажаце, нацыянальная ідэя. А яе нашы творцы, нашы вот, геніі літаратурныя нейкім чынам словам агучылі, прапісалі ў сваіх творах. Я думаю, што безумоўна, па-першае, беларуская літаратура, пласт беларускай літаратуры — это адзін з найлепшых на ўсёй былой постсавецкай прасторы. Яна там не саступае ні расійскай літаратуры, ні літаратуры іншых народаў. І літаратура — той чыннік, які канчаткова сфарміраваў беларусаў у нацыю. Дзякуючы пачынальнікам ад Багушэвіча і заканчваючы нашымі сённяшнімі творцамі. Это літаратурныя творы дапамагаюць усведамляць, і многія станавіліся беларусамі, чытаючы кнігі Караткевіча, Быкава і іншых аўтараў. Гэтага вось, ну, нельга адмаўляць, і гэтая беларускамоўная літаратура сёння вяртае беларусам і іх мову, і іх памяць. Нават калі беларусы забудуць на сваю мову, дзякуючы ўсёй гэтай літаратуры яе можна будзе аднавіць. Як, дарэчы, аднаўляўся і іўрыт, які ўжо быў забыты па гэтых вось кнігах там іхнага святога пісання, тым не менш дзякуючы літаратуры. Мне вот яшчэ цікава такі момант. Нацыянальная ідэя, прапісаная ў сэрцах беларусаў, якія жывуць у Беларусі, адрозніваюцца ад сэрцаў і прапісанай там нацыянальнай ідэі беларусаў, якія жывуць за мяжой. Вот у Літве, у Польшчы, у Канадзе, у Аўстраліі ці яшчэ дзе. Ну, я бачу, што яны ўсе захоплены адной паламянай вось этой беларускай ідэі, што ўсё роўна мы беларусы, неважна, дзе жывем, неважна, якое маем грамадзянства. І я вялікай розніцы не бачу. Адзінае, што тыя беларусы, якія жывуць у Расіі, так, гэта, ну, не назовем іх страчанымі для Беларусі, але асіміляцыя іх за ўсё мацней кранулася, і для іх там ужо нават творы ж таго Быкава далёкія ад іхнай свядомасці. Ну, але тым не менш усё роўна захоўваюцца нават моцныя асяродкі, як мы бачым там у Іркутскай вобласці і ў іншых рэгіёнах. Тым не менш вось я лічу, што якраз Расія — это рэгіён нумар адзін, дзе беларусы цалкам асімілююцца і растворацца вось у гэтай рускай прасторы. То есть тыя беларускія эльфы, якія трапляюць у Мардор расійскі, яны становяцца оркамі. Ну, штосьці такое, хаця ў Расіі мы назіраем вельмі старажытныя народы. Они становятся не орками, они становятся орками с эльфийским сердцем. І Там прапісана нацыянальная ідэя. Эльфийская. І мы бачым, як старажытныя народы тут той же самай Расіі, яшчэ да індаеўрапейскія, яны сёння моцна русіфікуюцца, і іхныя дзеці ўжо практычна не ведаюць нават мовы сваіх бацькоў і дзядоў. Там такія вось агульныя працэсы там па уніфікацыі насельніцтва адбываюцца. Смотрите, вы здесь представляете белорусскую культуру. Вильнюс – это город многонациональный. Здесь, скорее всего, есть институции, которые представляют и польскую культуру, и, соответственно, литовскую, разумеется, и отчасти еврейскую. Вот на фоне польских представительств, литовских, еврейских, может быть, немецких, вот белорусская чем отличается? Ну, скажем, быў такі перыяд, калі яна ўжо практычна пачынала губляцца. Зараз пачынаецца трошкі такое ажыўленне этой беларускай культуры тут, у Вільні і ў Літве. Чаму я ўжо пра гэта сказаў? Таму што, скажем, немцы, яны захоўваюцца вельмі проста. Кожны тыдзень імпрэза, кожны тыдзень яны збіраюцца паміж сабой за гарбатай, п'юць эту каву, гарбату, спяваюць нямецкія песні, размаўляюць паміж сабой. У беларусаў вось такой сабранасці і арганізаванасці не было. Не было, але вось пахавання Каліноўскага і іншых паўстанцаў паказала, што ў пэўныя моманты яны ўсё ж такі могуць згуртавацца. І таму вось такое іхнае моцнае адрозненне, што беларусы вельмі раздробленыя і разбітыя, можна нават так сказаць, не зусім мне гэта слово падабаецца, але яно добра гэта характарызуе, разбітыя на розныя групоўкі, дзе адна групоўка можа нават і не вітацца з іншай групоўкай, таму што мы тут на розных полюсах і прадстаўляем там розныя моманты з беларускага жыцця. А можете вот примерно, вот какие именно? Вот, просто из вашего объяснения получается так: вот есть Вильнюс, и в нем есть белорусские групповки, ну, объединения. И вот есть белорусы, вот я не знаю. Ці яны сабрацца, як і наша апазіцыя, в одно такое не могуць. То есть есть, допустим, отдельные белорусы-партизаны, отдельные белорусы-кривичи, отдельные белорусы, которые за Великое княжество, лукашисты, есть отдельные машеровцы. И вот, в общем, они по-разному друг с другом не общаются. Ну, короче, всякие там. Ну, асноўны падзел, так зразумела, гэта беларусы, якія падтрымліваюць Лукашэнку і якія не падтрымліваюць. І вось яшчэ ні аднаго моманту не было, каб усе гэтыя арганізацыі селі за адным сталом. А те, которые поддерживают Лукашенко, это государственные организации официальные? Так, афіцыйна зарэгістраваныя ў Літве арганізацыі, іх 17. Ого. Згуртаванне беларускіх грамадскіх арганізацый Літвы. Яны таксама робяць свае справы, праводзяць фестывалі, там песенныя фестывалі, купаллі, адносна масавыя, збіраецца і па 300, і па 400 чалавек на мерапрыемствах. Але вось такога, каб аб'ядналіся, ўсе селі за адзін стол, такога яшчэ не адбылося. Нават вось як было пахаванне Каліноўскага, ўсё ж такі спадзяваўся, што на пахаванне з'явяцца і прадстаўнікі тых суполак, але ні аднаго з іх я не пабачыў. Я, когда поехал на вот, похование Калиновского, я специально в Полоцке купил шарф с гербом лукашистским, ну, красно-бело, красно-зеленым. Вот, я его повязал, а по Гедиминусу начал спускаться вниз, и я шел со знакомым, он сказал: «Сними, потому что тебе сейчас морду набьют». Вот, я решил, что я смелый, я сказал, что типа, ну, посмотрим. Вот, когда я зашел, я увидел сразу несколько пар глаз, они так на меня посмотрели, что я понял, что набьют. Ну, то есть, как бы, это без вариантов. Я перестал быть смелым. Вот, да, не, ну, не, я эксперимент проводил. Я понял, что сейчас набьют. Вот, и я его так аккуратно снял, связал и положил себе в сумку. И, вот, да, то есть я шел по этому самому, участвовал в акции, ну, то есть шел вот вместе со всеми, вот, вот, ну, этот лукашистский герб, флаг этот, ну, в смысле шарф вот с надписью «Беларусь», он у меня был в сумке. Вот. Для чего? Для того, чтобы сохранить здоровье. Вот. А вы говорите объединиться. Вот, может быть, все дело в том, что они настолько агрессивно друг от друга настроены, что объединиться вообще, в принципе, невозможно. То есть либо одни победят, либо красно-зеленые победят, либо красно-белые победят. А, в общем, так, чтобы как-то это вместе совместить, да, то, чтобы появился красно-белый флаг с орнаментом, да, там, например, это невозможно. Не, ну ёсць такі моманты, дзе кампрамісы немагчымыя, гэта ўсё само сабой зразумела. Што такое на бел-чырвона-белы сцяг так нанесці это арнамент, это значыць здрадзіць памяці ўсім беларускім змагарам, якія змагаліся за незалежнасць і вольнасць Беларусі. Але тут так я кажу, што, ну, як і самі пабачылі, на жаль, на дадзены момант сесці ўсім беларусам за агульны стол яшчэ немагчыма, яшчэ не прыйшоў гэты час. Бач, вот вінаваты і нават у раздраі паміж беларусамі Лукашэнка. Таму што вот ён такі, не прымае бел-чырвона-белага сцягу, пагоні, нацыянальнай ідэі, мовы, гэтак далей. А ён стаў такі чаму? Таму што вінавата свядомая, нацыянальна арыентаваная інтэлігенцыя. Навумчык, Пазняк, якія яго абражалі, называлі калхазанам. І вот такая яго здрадзіла. Навумчик и Поздняк должны извиниться. Гэта мы пакінем. Усё ж такі. Как перед Кадыровым, знаешь, в России. Давайце на заканчэнне. Мы шмат гаварылі пра вот, прапісаную ў сэрцы кожнага беларуса беларускую нацыянальную ідэю. А ці магчыма яе агучыць словамі? Ці гэта такі надпіс, які вот, прамовіць немагчыма? Я думаю, ўсё ж такі гэта словы Скарыны. Я выбачаюся, не магу зараз дакладна іх працытаваць, але пчолы вяртаюцца ў вуллі свае і гэтак далей, што і кожны чалавек вяртаецца на сваю зямлю. Я думаю, што гэтыя словы, таму што Ефрасіння Полацкая толькі праз 1000 гадоў вярнулася ў Полацак. Мы бачым, і Радзівілы вяртаюцца ў Несвіж. Таму вось, відаць, нацыянальная ідэя — гэта вяртанне на сваю беларускую зямлю. А правильно понимаю, что она неизбежна? Ну, как пчелы возвращаются всегда в свой улей или погибают, да, так и белорусы вернутся к белорусской национальной идее, Так, сваёй беларускасці. в свой улей. Так, у свой вулей. Галоўнае, каб шэршней там было паменш. Ну, это как бы. Это переживем. Дзякуй вялікі. Такім чынам, беларуская нацыянальная ідэя, агучаная спадаром Алесем, все беларусы вернуцца да сваіх каранёў, да сваёй зямлі, да сваёй беларускасці. Рана ці позна, хай і праз 1000 гадоў, як Ефрасіння Полацкая. Так, але ўсё роўна гэта вяртанне адбудзецца. Дзякуй вялікі. Алесь Адамковіч, кіраўнік Таварыства беларускай культуры ў Вільні, а гэты падаруначак ад Еўрапейскай радыё, нашага партнёра, крамы з нацыянальным каларытам «Сімвал Бай», вам на Дзякую. памяць падарунак. Дзякуй вялікі, Дзякую. спадар Алесь. Дзякую. Ідэя X на Еўрарадыё.